Вільня. Яна была заснавана на балтаславянскім памежжы, і за шматлікія стагоддзі дзве культуры спляліся тут у роднасны вузел. Вялікую частку свайго жыцця горад быў сталіцай Вялікага княства Літоўскага, гэта значыць адміністрацыйным цэнтрам. Таму з цягам часу тут пачалі пражываць пераважна беларусы, а на вуліцах стала гучаць пераважна беларуская мова. Тут прымярала карону Барбара Радзівіл. Тут друкаваў свае кнігі Францыск Скарына, і менавіта тут знаходзілася галоўная навучальная установа Альба Рутэні, Белай Русі. З якой прычыны залатая маладзёж 19 стагоддзя таемна піла малако, у гонар якога беларусы сёння называюць віды кветак і дыназаўраў, якім чынам Віленскі універсітэт пераўзышоў Оксфорд і чаму любоў да радзімы асабліва востра адчуваецца па той бок зямнога шара. Аб усім гэтым у праграме Альба Рутэні. Альма-матер. Акадэмія і універсітэт Віленскі. Ён быў заснаваны яшчэ Стэфанам Баторыем. Пачынаючы з 16 стагоддзя сюды, у Вільню, з'язджаліся юныя шляхцічы з усёй Беларусі. Аднак назваць іх беларусамі было ўжо цяжка. За гады жыцця ў Рэчы Паспалітай беларуская шляхта практычна цалкам апалячылася. Арыстакраты Альба Рутэні па розных прычынах адмовіліся ад сваёй беларускай мовы і ад сваёй праваслаўнай веры. У выніку родная гаворка знікла спачатку з кніг, а пасля і з вусных зносін шляхты, застаўшыся толькі ў вёсках. Праваслаўе таксама было выцеснена ў сельскую мясцовасць. Грамадзяне, якія працягвалі прытрымлівацца рэлігіі сваіх продкаў, афіцыйна называліся дысідэнтамі. Яны не мелі права галасаваць і наогул займаць дзяржаўныя пасады. Праваслаўныя храмы і манастыры перадаваліся ў рукі іншых канфесій, а часам увогуле ператвараліся ў свецкія будынкі. Так, напрыклад, Прачысцінскі кафедральны сабор. Ён быў пабудаваны па ўзору кіеўскай Сафіі яшчэ ў 14 стагоддзя. Да стагоддзя 19 царква прыйшла ў поўнае запусценне і была прададзена Віленскаму універсітэту. У адным з самых старажытных храмаў горада былі абсталяваны навучальныя аўдыторыі, бібліятэка і анатомікум, гэта значыць анатамічны тэатр. Да 18 стагоддзя Рэч Паспалітая канчаткова страціла жыццяздольнасць і, нібы запечаная калядная гусь, была падзелена паміж суседзямі. Кавалак з тэрыторыі сучаснай Беларусі і Літвы перапал на стол Расійскай імперыі. На змену апалячвання прыйшла яшчэ больш жорсткая русіфікацыя краю. Беларуская мова, якая захавалася пераважна ў сельскай мясцовасці, разглядалася як сапсаваны палякамі дыялект велікароскай. Незадаволеныя этнічныя беларусы пачалі сыходзіць у падполле і ствараць таемныя арганізацыі. Свой уласны падпольны вызваленчы рух мог узнікнуць у любой школе. Так у Свіслачы вучні ўтварылі так званае вучэбнае грамадства. Адным з галоўных патрыятычных цэнтраў прадказальна стаў Віленскі універсітэт. На той час ён адзін з найбуйнейшых у Еўропе. Лікам студэнтаў Вільня пераўзыходзіла Оксфорд. Гэта адзінае месца на тэрыторыі Рэчы Паспалітай, якое называлі універсітэцкім гарадком. Юзеф Крашэўскі. Мемуары. Не было ў Вільні кутка, дзе б не сустракаў акадэміка, студэнта. У любы час дня і года запаўнялі яны вуліцы, праменады, сустракаліся ў горадзе за горадам, у любым доме, на любой лесвіцы.
Усе віленскае насельніцтва мела да студэнта нейкую асаблівую павагу, бо ён такі малады, часта шалапут, свавольнік, нахабнік, нават назойлівы, але сэрца мае добрае і характар высакародны. Задума, якая прывяла да самага масавага ў Еўропе суду над студэнтамі, пачыналася бескрыўдна. Восень 1817 года. Яна выдалася дажджлівай, і вось, каб узбадзёрыцца і не раскісаць, тры юнака вырашылі ўтварыць грамадства сяброў карыснай забавы. 1 кастрычніка Адам Міцкевіч, Юзеф Яжоўскі і Ануфрый Петрашкевіч абвесцілі аб гэтым сваім астатнім таварышам. Ідэя была прыняцца з захапленнем. На практыцы гэта азначала, што цяпер таленавітыя красуны студэнты будуць збірацца не як атрымаецца, а ў пэўныя дні. І не балбатаць, што ў галаву прыйдзе, а абмяркоўваць строга вызначаную тэму. Іншымі словамі, яны рыхтавалі даклады дзеля таго, каб звычайныя моладзевыя вечоркі праходзілі з карысцю. Часам грувасткую назву таварыства сяброў карыснай забавы перайменавалі ў ёмістае філаматы. У перакладзе з грэцкай гэта азначала «тыя, што імкнуцца да ведаў». Сярод шматлікага студэнцтва Віленскага універсітэта былі такія, якія вельмі добра разбіраліся ў юрыспрудэнцыі. Знайшоўся адзін такі дзівак, які самастойна склаў статут таварыства філаматаў, які складаўся з 272 пунктаў. Сябры гэты статут прынялі аднагалосна, і свой гурток яны вырашылі разбіць па інтарэсах. На першым аддзяленні збіраліся тыя студэнты, каму была цікава матэматыка, напрыклад, там фізіка, медыцына. Ну а на другім аддзяленні збіраліся студэнты, якія цікавіліся літаратурай та маральнымі навукамі. Большасць філаматаў былі 20гадовымі юнакамі. Самому малодшаму з іх, Ігнацыю Дамейка, было 16. Сябры збіраліся разам, чыталі адзін аднаму свае творы, крытыкавалі, хвалілі і спрачаліся. Іх прагу ведаў не маглі спыніць нават летнія канікулы. Часцей за ўсё маладыя людзі завісалі ў гасцях Міхаіла Верашчакі. Яго сядзіба, Тугановіча, месцілася недалёка ад возера Свіцесь і стала любімым месцам збору філаматаў. Прычынай гэтаму былі не столькі прыгожыя мясціны, колькі прыгожая сястра гаспадара, Марыля Верашчака. Яна ўжо была заручана і збіралася пад вянец за багатага памешчыка, графа Путкамера. Аднак гэтая акалічнасць не перашкодзіла заснавальніку філаматаў Адаму Міцкевічу без памяці закахацца ў яе. Для таго, каб у паэта была магчымасць бачыцца з Любай, студэнты пачалі наязджаць Тугановіча рэгулярна і ўсёй часной кампаніяй. Даволі часта яны выходзілі ў лес да буйных валуноў і пускалі па крузе чару, спяваючы пры гэтым уласны гімн, складзены самім Міцкевічам. Эй, хай жыццё заграе, жывем мы толькі раз, і чара залатая не марна бавіць нас. І як рабілі продкі, пад колам да відна, зніч момантаў салодкі, хабай, не пі да дна.
Самае дзіўнае, што ў чары, якую пускалі па крузе студэнты, было не віно і нават не піва, а малако. Яно сімвалізавала для юнакоў бязгрэшнасць і чысціню намераў. Адносіны Міцкевіча і Марылі Верашчакі таксама сталі адным з самых нявінных раманаў у гісторыі сусветнай літаратуры. Муза вялікага паэта апынулася вернай свайму жаніху, а потым і мужу графу Путкамеру. Міцкевічу заставалася толькі прысвячаць Марылі вершы, апяваючы яе як чыстага анёла. Таемнае студэнцкае таварыства філаматаў было вельмі папулярным, і ў траўні 1820 года адзін з хлопцаў, Тамаш Зан, дамогся афіцыйнага прызнання супольнасці пад новай назвай «Прамяністая». Гэта новае азначэнне тлумачылася асабістымі поглядамі Тамаша. Малады студэнт, дарэчы, увахожы ў масонскую ложу, верыў у існаванне сілы, якая вядзе чалавека да дабра і прыгажосця. Гэтую сілу он і называў промнем. Пасля афіцыйнай рэгістрацыі філаматы атрымалі магчымасць ні ад каго не хавацца. Сходы былых падпольшчыкаў выглядалі цяпер прыкладна так. Ліст Яна Чачота Міцкевічу, красавік 1820 года. Пра першы сход прамяністых. Скацілі з гары велізарны камень, уяўляючы сабе, што заваёўваем непрыяцельскі замак, але па малалікасці былі толькі ў 6, без якіх-небудзь механізмаў не маглі яго давалакчы да ручья, так што штурм адклалі на тыдзень. Пасля афіцыйнага прызнання студэнцкая арганізацыя павялічылася амаль у 10 разоў. Калі філамату было ўсяго 19, то прамяністых за некалькі месяцаў набралася 168 чалавек. Але нават катанне камянёў з гары, якое набывае столькі прыхільнікаў, пачынае здавацца падазорным. Таму ў той жа год дазвол на сустрэчы быў адкліканы па прычыне таго, што ў прагулках прамяністых бяруць удзел і пабочныя асобы. На самой справе легальны перыяд існавання гурткоў быў нядоўгім, не болей года. Пасля чаго яны вымушаны былі перайсці ў разрад таемных таварыстваў, і ў тым жа самым годзе, калі яны сталі таемнымі, філаматы памянялі сваю назву на філарэты, што ў перакладзе з лацінскай мовы азначае прыхільнікі маральнай чысціні. У 1820 годзе многія студэнты ўжо скончылі вучобу і раз'ехаліся хто куды. У тыя часы ўжо існаваў інстытут размеркавання. За кожны год вучобы са стыпендыяй трэба было расплочвацца 2 гадамі настаўніцтва ў глушы. Такім чынам, у тайнай арганізацыі з'явіліся філіалы. Наваградак, Коўна, Шчушын, Беласток, Свіслач і іншыя гарады, куды па размеркаванню патрапілі філаматы, падключаліся да агульнага руху. Прыкладна ў гэты ж час арганізацыя пачынае набываць выразную палітычную афарбоўку. У вершах Адама Міцкевіча мільгае заклік не марнаваць час на словы, а заняцца пэўнай справай. Пад гэтым ён, вядома, разумеў аднаўленне Рэчы Паспалітай ў межах 1772 года. Вельмі спрыялі такому павароту светапоглядаў і старэйшыя таварышы, выкладчыкі Віленскага універсітэта. Асабліва заўзятым і паслядоўным паланафілам быў папячыцель Віленскай навучальнай акругі Адам Чартарыскі. Яго стаўленне да расійскага самадзяржаўя з даўных часоў было замешана на любові і нянавісці. Пачуцці і ўчынкі гэтага чалавека аказалі велізарны ўплыў на лёс альма-матэр Беларусі, а калі б карты, што выпалі яму, склаліся лепш, то ён мог бы перавярнуць гісторыю ўсёй Расіі. Таму да біяграфіі Адама Чартарыскага варта прыгледзецца больш пільна. Что же определяет историю? Личность, служба или стечение обстоятельств? Этот большеглазый сдержанный шляхтич совмещал, казалось бы, несовместимое. Он являлся племянником последнего короля Станислава Понятовского, повстанцем 1795 года, и при этом был практически вхож в семью Романовых. Правда, входить ему приходилось с черного хода.
В юности аристократичный и утонченный Адам Чарторийский стал близким другом наследника российского престола, будущего Александра I. Молодые люди проводили много времени вместе, но еще более близкая дружба у утонченного аристократа сложилась с великой княгиней. Результатом этих взаимоотношений стала беременность. Если бы у Елизаветы Алексеевны родился мальчик, то он бы стал наследником, и на троне Российской империи восседал бы потомок украино-белорусского рода. Однако судьба распорядилась иначе. На свет появилась очаровательная черноволосая девочка. До нас дошла придворная сплетня о том, что новоиспеченный дедушка Павел I, увидев ребенка, спросил у одной из статсдам: «Сударыня, возможно ли, чтобы у мужа блондина и жены блондинки родился темненький младенец?» На что последняя ответила: «Государь, Бог всемогущий». Скандал попытались замять. Новорожденную девочку нарекли Марией и официально признали великой княжной, а ее родитель был срочно выслан с глаз долой. Сначала разгневанный дедушка хотел отправить Чарторийского в Сибирь, но потом смягчился, и томный герой-любовник поехал с представительством к королю Сардинии. Стоит отметить, что Александр I не слишком обиделся на то, что его голову теперь украшали не только зубцы короны. С женой его отношения, конечно, испортились, а вот на ее любовника никакого зла император не таил. Получив полноту власти, он вернул очаровательного Адама из почетной ссылки и назначил его попечителем Виленского университета, а после – министром иностранных дел. Чтобы лучше понять странные отношения Адама Чарторийского с фамилией Романовых, следует также учесть, что изначально в Петербург он прибыл не по собственной воле, а в качестве заложника. За участие в восстании Костюшка имение его семьи должно было быть конфисковано. Однако Чарторийские сумели договориться. Имущество останется у них, если молодой князь-бунтарь поступит на русскую службу. Вся эта смесь любви, ненависти, игривости и патриотизма составляла жизнь руководителя Виленского учебного округа. Похожие настроения царили и в головах профессуры. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств? На такой глебе маглі распускацца самыя нечаканыя бутоны, але студэнты паводзілі сябе досыць сціпла. Філаматы, безумоўна, павінны былі спачуваць польскаму патрыятычнаму руху, аднак вонкава гэта ніяк не выяўлялася. Сумеснае распіццё малака і чытанне вершаў. Яны павінны былі з часам застацца толькі мілымі ўспамінамі юнацтва. Аднак палітычная карта лягла такім чынам, што карысным вольны час у корані змяніў жыццё філаматаў і яшчэ сотню чалавек. Усё пачалося са справы нумар 632. 3 мая 1823 года віленскія гімназісты напісалі на дошцы: «Няхай жыве Канстытуцыя 3 мая». Адзін з настаўнікаў палічыў гэта злачынствам, паставіў у вядомасць аб здарэнні самого губернатара. У ліпені у Вільню быў дасланы сенатар Новасельцаў з найшырокімі паўнамоцтвамі для вядзення следства. Некалькі месяцаў ён шукаў глыбокія карані змовы, аднак допыты дзяцей ні да чаго не прывялі. Дваіх хлопчыкаў, аўтараў надпісу на дошцы, сенатар адправіў у салдаты. І яму давялося вяртацца ў Пецярбург, з чым прыйшоў, калі б не горад Свіслач. Тут знаходзілася гімназія, у якой дзеці любілі апранацца ў чорнае і ладзіць сустрэчы, каб адтачыць красамоўства. Гэта ўсё, што змагло высветліць следства, і гэтага аказалось дастаткова для арыштаў. Новасельцаў царэўичу Канстантіну з дакладу аб раскрыцці тайнай арганізацыі.
Да стварэння гэтай арганізацыі даў падставу памянённы Віктор Гельтман, які ў 1819 годзе напісаў да брата свайго Восіпа, які навучаўся тады ў 6 класе Свіслацкай гімназіі, што трэба ўмець выкладаць свае думкі і тлумачыць іх на паперы, і раю прапанаваць іншым вучням 6 класа, каб яны для ўзаемнага ў красамоўстве ўдасканалення склалі таварыства. Справа з выкрыццём аратарскага школьнага гуртка дапамагла следчым затрымацца на месца. Неўзабаве, праводзячы веерныя арышты, яны затрымалі аднаго з філаматаў, Яна Янкоўскага. Ён і распавёў ім пра студэнцкую арганізацыю ў Вільні. Трэба азначыць той факт, што на самой справе я не быў ніякім здраднікам. Ён не быў чалавекам, які добраахвотна выдаў сваіх таварышоў. Калі мы возьмем і пагартаем пратаколы допытаў, то мы гэта ўсё зразумеем. На самой справе ён быў чалавек, які нават не здагадваўся, не разумеў, што ўсё гэта можа складаць нейкую таямніцу, нейкую тайну, штосьці забароненае. І ён нават не ўяўляў, што тых людзей, якія прымалі удзел у літаратурных сходах, дзе адбываліся спрэчкі на якія літаратурныя тэмы, пасля гэтага можна пераследаваць. Таму яго мы можам апраўдаць. Аблавы на аматараў малака былі такімі шырокімі, што лік затрыманых вымяраўся сотнямі. Турмаў не хапала, і таму студэнтаў запіралі ў манастырах. Келлі бернардынцаў, францысканцаў, місіянераў, босых кармелітаў, піяраў і іншых былі літаральна запоўненыя арыштантамі. Асабліва арэол атачае кляштар базыльянаў, куды быў заключаны Адам Міцкевіч. Тут ён напісаў трэцюю частку сваёй рамантычнай драмы «Дзяды», якая з часам стала класікай польскай літаратуры. Сюжэтам паэмы сталі будні арыштаваных студэнтаў. Міцкевіч нават не спрабаваў прыхаваць аўтабіяграфічнасць свайго твору, і некаторыя яго таварышы ў тэксце фігуравалі нават пад сапраўднымі імёнамі. Справа нумар 632 прывяла да найбуйнейшага студэнцкага палітпрацэсу тагачаснай Еўропы. Пад суд патрапіла 108 чалавек. Улічваючы, што перад гэтым школьнікі за падобнае абвінавачванне былі адпраўлены ў салдаты альбо ў Сібір, усе баяліся, што студэнтам дастанецца яшчэ больш. Аднак прысуд быў нечакана мяккім. Турэмнае зняволенне чакала толькі 3, ды і тое тэрмінам не больш, чым на год. Яшчэ 20 філаматаў было забаронена пражываць у польскіх губернях. Ім было загадана выехаць у цэнтральную Расію і знаходзіцца там да таго часу, пакуль яны не будуць прызнаны добрасумленнымі. Сярод высланых апынуўся і Адам Міцкевіч. Ён будзе жыць у Пецярбургу, Маскве і Крыму. Пасябруе з Пушкіным, Рылеевым, Баратынскім. Пасля з'едзе ў Еўропу і стане першым прафесарам славянскай славеснасці ў Калеж де Франс. Іншы выпускнік Віленскага універсітэта за мяжой даб'ецца не толькі прафесарскага звання. Самы малодшы з філаматаў, Ігнат Дамейка з Паднавагрудка, рэфармуе сістэму адукацыі ў Чылі. З часам удзячныя чылійцы назавуць у ягоны гонар горны хрыбет Кардыльеру, горад, порт. Усяго на свеце з'явіцца больш за 70 назваў, прысвечаных гранде адукатору Дону Ігнасіо. Толькі ў біялагічных атласах сёння можна знайсці малюска Наутылуса Дамейкуса, фіялку, віёлу Дамейкану і нават Дамейказаўра. Студэнты беларускай альма-матэр разляцеліся па ўсім свеце і ўнеслі немалы ўклад у развіццё навук чужых краін. Яны памяталі аб сваім паходжанні, смуткавалі па радзіме, але вярнуцца змаглі толькі ў глыбокай старасці.
Іх альма-матер, Віленскі універсітэт, быў зачынены пасля паўстання 1831 года. У сучаснай Беларусі студэнты пераймаюць звычаі і святы ўжо Маскоўскага універсітэта. Нацыянальная студэнцкая традыцыя цалкам перарвалася.